Вітаю вас сёння нядзеля 19 чэрвеня. У эфіры тэлеканала Віцебск вялікія нядзельныя навіны. Праграма 7 дзён. Чым жыла вобласць на працягу адыходзячага тыдня, раскажуць нашы карэспандэнты і я, Юля Устінова. І вось галоўныя тэмы выпуску. Віцебская вобласць заняла другое месца ў рэспубліканскіх спаборніцтвах за дасягненне лепшых паказчыкаў у сферы сацыяльна-эканамічнага развіцця за апошнюю пяцігодку. Дэлегаты ад рэгіёну з гонарам адпраўляюцца на 5-й усебеларускі народны сход. Сёння прафесійнае свята медыцынскіх работнікаў Беларусі. У Віцебску ушанавалі лепшых медыкаў вобласці. Чарговыя прамыя тэлефонныя лініі кіраўнікоў вобласці і раёнаў прайшлі ў суботу. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў быў на прамой сувязі з жыхарамі рэгіёну. Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць медыцынскія работнікі краіны. На Віцебшчыне ў сферы аховы здароўя заняты каля 40 000 чалавек. На гэтым тыдні ў канцэртнай зале Віцебск прайшлі ўрачыстасці, падчас якіх ушанавалі лепшых медыкаў вобласці. Уражаннямі дзеліцца Святлана Макаева. Фойе концертной залы заполнено представниками разных установ аховы здоровья. Белые халаты изменили выходные нарады. Настрой святочный, есть чем гонориться. Это показатели демографические, это показатели здоровья населения, это увеличение ожидаемой продолжительности жизни на 5 лет. Это очень большой результат. И даже то, что за 1 год мы имеем на 40 человек больше достигших возраст 100 лет, это тоже очень хороший результат. Большая работа ведется с недоношенными детьми, новорожденными и, в общем-то, с детьми с различными патологиями. Очень много сейчас делается лапароскопических операций. За прошлый год сделано 285. Это один из самых лучших показателей детской больницы в Республике Беларусь. Супрацоўніцтва з замежными партнерами працуе на поспех агульной справы. Программы добрососедства и партнерства с латвийской стороной мы сделали проект на 221 000 евро, безбарьерную среду, поликлинику, полностью компьютеризацию. Планируем с той же Добропинской думой еще один проект по развитию первичной медицинской помощи. По выніках позабюджетной деятельности досягнуты самый высокий показчик сярод областей республики. За прошлый год это около 600 миллиардов, это 14,2% от бюджетного финансирования. Поэтому в настоящий момент мы видим активное движение иностранных граждан. Это как передвижной диагностический комплекс, который выезжал в Поставский, Браславский регион. Это диагностика онкологических заболеваний, приграничье 50-километровая зона. Латвия, Литва оказывается помощь. Со словами удячности за значное досягнение у системе аховы здоровья, укоренение сучасных технологий и методик у лечения и диагностицы до присутных звернувся наместник старшини аблвыканкама Олег Мацкевич. Та частичка здоровья, которую вы прибавляете на этом жизненном пути нам, вашим пациентам, она, наверное, должна возвращаться и вам. Вот в такие праздники, в какие-то светлые дни, в вашей семье, где должен быть уют, тепло. И, конечно же, праздники, они же не просто заставляют нам задумываться о прошедшем, они позволяют с надеждой смотреть в будущее. Олег Мацкевич уручыў ганаровай грамоты лепшым прадстаўнікам медыцынскай сферы в области. До профессийного дня Министерство аховы здоровья шэрагу медицинских работников присвоило ганаровые знаки выдатнік аховы здоровья Республики Беларусь и ганаровые грамоты Министерства. Наперадзе ў абласной медыцыны вырашэнне новых комплексных задач, якія накіраваныя на высокатэхналагічную і даступную дапамогу чалавеку. Святлана Макаева, Кирилл Казберг, навіны Віцебск. Разам з урачамі словы ўдзячнасці прымаюць і донары. На гэтым тыдні адзначылі сусветны дзень донара. У Беларусі ён праходзіў пад дэвізам «Кроў аб'ядноўвае ўсіх нас». Толькі ў Віцебскую абласную станцыю пералівання крыві штодзень звяртаецца да 130 чалавек, якія ахвотна здаюць кроў і тым самым забяспечваюць патрэбы медыцынскіх устаноў у яе кампанентах. З якіх меркаванняў яны гэта робяць, пацікавілася Інна Кірыенкава. Сярод пастаянных пацыентаў абласной станцыі пералівання крыві выпадковых людзей няма. Гэта кадравыя донары. Яны здаюць кроў па некалькі разоў у год. Карына Мінаева улілася ў гэтую кагорту 3 гады таму. Пайшла па слядах сваёй маці, якая з'яўляецца ганаровым донарам Рэспублікі Беларусь. Раз у 2 месяцы абавязкова наведваецца сюды, каб здаць кроў.
когда ты осознаешь, что ты таким образом можешь спасти когда-нибудь чью-то жизнь, человека, возможно, которого ты никогда не увидишь и никогда не будешь с ним знаком, но твоя кровь поможет ему жить, то, наверное, это основное, для чего стоит сюда приходить, сдавать кровь и получать определенные положительные эмоции после данной процедуры. Быць донарам – гэта яшчэ і ганарова. Хто ахвяраваў сваёй крывёю 40 разоў, узнагароджваецца знакам «Ганаровы донар Рэспублікі Беларусь». Летась у вобласці яго атрымалі 376 чалавек. Штогод гэты спіс папаўняецца. Расце і патрэба ў бяспечнай донарскай крыві. С развитием высокотехнологичных медицинских вмешательств повышается потребность именно в безопасной донорской крови. Безопасная донорская кровь может быть получена у безвозмездных доноров. Это человек, который несет ответственность за состояние своего здоровья и не имеет целью получения денежного вознаграждения за донорство. Безвозмездное донорство по Витебской области ширится год от года. За 2014 год таких людей у нас было около 2000 человек. За 2015 год таких людей стало уже более 3000 человек. І калі кроў можна здаць толькі раз у 2 месяцы, то плазму раз у 2 тыдні. А паколькі патрэба ў кампанентах крыві высокая, донару з добрымі медыцынскімі паказаннямі пераводзяць на плазму. Плазму раз 4 еще только недавно. 2 года раньше сдавал просто. Штодзень да 90 чалавек праходзяць падобную працэдуру. Як правіла, гэтыя людзі прытрымліваюцца здаровага ладу жыцця. Добрае фізічнае здароўе дае права ім заставацца донарам. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Сярод тых, хто сёння прымае віншаванне з нагоды прафесійнага свята, заслужаны дзеяч навукі, прафесар, старшыня праўлення Асацыяцыі акушэраў-гінеколагаў у Беларусі Сергей Занько. Пра навуковую, выкладчыцкую і міжнародную дзейнасць вучонага Святлана Макаева. На кафедры акушерства и гинекологии экзаменацыйная пора. Хвалюючая и адказная. Студенты трымаюць справаздачу перед выкладчыкамі. Сярод экзаменатараў загадчык кафедры профессор Сергей Занько. Сергей Миколаевич разумее хваляванне студэнтаў, сам былы выпускнік медуніверсітэта. Сям'і педагогаў, маці народны настаўнік СССР, першы ў адукацыі нашай рэспублікі ўдастоена звання Героя сацыялістычнай працы. Бацькі жадалі, каб сыны абралі медыцыну. Старэйшы брат Сергей Занько стаў хірургам, па яго слядах пайшоў і малодшы. Але пад уплывам вядомага ў нашай краіне прафесара, на той час загадчыка кафедры акушэрства і гінекалогіі медуніверсітэта Мікалая Лызікава, малады хірург стаў акушэрам-гінеколагам. Прыцягвала самарэалізацыя магчымасці ў гэтай спецыялізацыі. У 28 год Сергей Занько абараніў кандыдацкую, у 38 доктарскую дысертацыю. Яго шматгранная дзейнасць адзначана ордэнам Скарыны, яму присвоено звание заслуженного деятеля науки Республики Беларусь. В Беларуси принята программа демографической безопасности, которая является президентской программой. В этой программе, наверное, как ни в одной стране мира, я отвечаю за свои слова, не заложено столько внимания обеспечения кадрового и материального. Охрана материнства и детства. Мы сегодня вышли на 4-е место в рейтинге Всемирной организации здравоохранения по принципиальным показателям службы. На этих местах никогда не был ни Советский Союз, и сегодня ни одна республика бывшего Советского Союза. Сёння імя вучонага шырока вядома за межамі краіны. Сергей Миколаевич – член правлення 4 міжнародных асацыяцый акушэраў-гінеколагаў і Еўрапейскай асацыяцыі кантрацэптываў. Галоўны рэдактар часопіса «Ахова мацярынства і дзяцінства». Яго прафесіяналізм, веды, вопыт запатрабаваны. Сергей Николаевич – руководитель от Бога, так назовем. Это человек, который очень грамотно ведет коллектив по всему рабочему пути и даже в какой-то степени жизненному пути, потому что с какими бы просьбами когда-либо кто-либо из сотрудников кафедры лично не обращался к Сергею Николаевичу, он всегда помогает их решить. Включается во все самые тяжелые случаи, во все консилиумы, которые требуют действительно очень глубокого изучения медицинской проблемы, за что мы ему очень благодарны. С ним всегда можно посоветоваться, ему всегда можно рассказать про свои проблемы, тебя поймут в любое время дня и ночи, тебе помогут. Это очень дорогого стоит. Сергей Занько падрыхтаваў 9 кандыдатаў медыцынскіх навук, 6 дактароў, на падыходзе яшчэ 4 абароны. Это очень самодостаточный руководитель,
который думает о перспективах развития кафедры. Он очень аккуратно, корректно сохранил все традиции многолетние на этой кафедре. Это одна из ведущих кафедр акушерства и гинекологии в нашем университете. Его работа как заведующая кафедра уже можно оценить именно тем, что подготовка смены и подготовка высококвалифицированных научных кадров. Светлана Макаева, Кирилл Кайсберг, Новины Витебск. Урачы заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу, але наша здароўе ў першую чаргу залежыць ад нас саміх. Датычыцца нават таго, каго не датычыцца. Днямі ў Віцебску можна было здаць экспрэс-тэст на ВІЧ-СНІД і за 20 хвілін даведацца пра свой статус. Падрабязнасці масавай дабравольнай акцыі, у якой разам з віцяблянамі прынялі ўдзел медыйныя персоны Святлана Бароўская і Дзяніс Дудзінскі у наступным матэрыяле. Быстрый, чувствительный, 99% информации. И быстро, через 20 минут мы получаем результат. Открываем ротик. Хутка такія тэсты будуць даступны і ў аптэках, а пакуль Мікіта і сотні яго равеснікаў, школьнікі, навучэнцы каледжаў, студэнты ВНУ прыйшлі на пляцоўку ля канцэртнай залы Віцебск, каб прыняць удзел у інфармацыйнай кампаніі з красамоўнай назвай. Датычыцца нават таго, каго не датычыцца. Маладыя людзі жадаюць ведаць свой статус. Хотим сделать экспресс-тест на ВИЧ, чтобы узнать результаты. Вот. А зачем это нужно? На самом деле в себе я уверен, ну так, на всякий случай. Ответственность, в первую очередь ответственность, потому что человек должен быть ответственным не только за себя, но и за других. Я пришел сюда и собираюсь сдать анализ, так что я считаю, что в будущем я должен знать статус своего здоровья. И наша задача учителей и детей донести до них информацию, которая поможет им сохранить их жизнь и здоровье. И в такой форме, очень доступной для детей, развлекательной. Это очень хорошая акция, я считаю, полезная. Своечасова здаўшы тэст на ВІЧ у выпадку станоўчага адказу, чалавек можа атрымаць неабходную медыцынскую дапамогу і тым самым спыніць распаўсюджанне эпідэміі ВІЧ-СНІДу. Прыцягнуць увагу людзей, якія могуць быць інфіцыраваныя, але не ведаюць пра гэта і лічаць, што гэта іх не тычыцца, мэта рэспубліканскай информационной кампаніі па прафілактыцы ВІЧ-інфекцыі. По оценочным данным, в Беларуси на сегодня проживает 29 тысяч людей, у которых есть ВИЧ-инфекция. По официальным данным, официальные данные – это те случаи, которые зарегистрированы. То есть люди сдали тест, и в настоящее время живет больше 16 тысяч. То есть получается, ну вот эта разница, да, как бы больше 30% так точно не знают еще о том, что у них есть ВИЧ. Профилактика является самым главным мероприятием, которое могут остановить ВИЧ-СПИД, потому что раз вы уже диагностированы, тогда вы уже болеете, и вы всю жизнь должны принимать лекарства. Поэтому профилактика единственное помогает. Экспресс-тестирование, пресс-конференции, гадзіна прамога эфиру ў студыі вячэрняга Віцебска, акцыя для маладых людзей у цэнтрах, дружалюбных падлеткам, майстар-класы для валанцёраў. Прадстаўляць вялікую інфармацыйную кампанію даверылі медыйным асобам, тым, хто заўсёды на віду, каму аўдыторыя давярае. Святлана Бароўская, пасол добрай волі ЮНЕЙДС у Беларусі, кампанію па спыненні распаўсюджвання ВІЧ-інфекцыі падтрымлівае актыўна і шчыра. Общаться с людьми ВИЧ-инфицированными, наркозависимыми, людьми, которые их родителями, их бабушками, их сестрами. Это обычные люди, окружающие нас с вами. И вообще это такое ужасное горе, что, вы знаете, если это происходит в одной семье, поверьте, ну, зря вы думаете, что это где-то там в Африке или где-то еще. Это абсолютно в вашем подъезде, в вашем дворе или в соседнем. Это все нас очень окружает в детских садах и школах. Другое дело, что у нас есть возможность, и сегодня такое время, это раз собраться и победить. Толькі ў Віцебскай вобласці зарэгістраваны больш за 1100 ВІЧ-інфіцыраваных. І кожны год іх становіцца болей амаль яшчэ на сотню. Ці спыніцца эпідэмія, залежыць ад кожнага з нас. Результаты его теста отрицательные. Юлія Устинова, Сергей Котов, Новины Витебск. Віцебская вобласць заняла другое месца ў спаборніцтвах за дасягненне лепшых паказчыкаў у сферы сацыяльна-эканамічнага развіцця і ўпрыгожыць рэспубліканскую дошку гонару. Вынікі падводзілі за апошнюю пяцігодку. Самы паўночны рэгіён Беларусі апярэдзіла толькі Мінская вобласць. Па выніках працы указам прэзідэнта лепшымі сярод гарадоў і раёнаў краіны таксама названы горад Новаполацк і Талачынскі раён. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле.
Да гэтага поспеху Віцебская вобласць ішла доўга, праведзена каласальная работа, як вынік павелічэння валавога рэгіянальнага прадукту, прадукцыйнасці працы, экспарту паслуг, рост па ўсіх асноўных паказчыках, заработная плата, доходы грамадзян, памеры пенсіі, ёсць дасягнення і ў дэмаграфіі, палепшыўся паказчык нараджальнасці, а працягласць жыцця павялічылася на 3,5 гады. В настоящий момент мы практически любой вид помощи можем оказать, если случилась какая-то беда, дорожно-транспортное происшествие, или, допустим, человек попал в какую-то катастрофу, и служба скорой медицинской помощи, больницы, практически это не только касается города Витебска, межрайонных центров, даже обычные районные больницы сейчас могут оказывать высококвалифицированную помощь, спасая жизни людей. За апошнія 5 гадоў у паўночным рэгіёне Беларусі ўвялі амаль 2 мільёны квадратных метраў жылля, пабудавалі і мадэрнізавалі каля 300 аб'ектаў аховы здароўя і адукацыі. А яшчэ праводзіўся рамонт устаноў культуры, спартыўных аб'ектаў, вакзалаў, дарог. У эканоміку рэгіёну за гэты час прыцягнута больш за 3,5 мільярды долараў замежных інвестыцый. Лічбы кажуць лепш за словы. Сёлета на ўсебеларускі народны сход 350 дэлегатаў ад Віцебскай вобласці паедуць з гонарам за свой регион. За 5 лет индекс промышленного производства составил 122% к уровню 2010 года. Экспорт возрос на 58% товаров, услуг на 78%. И должен отметить, что вот за 5 лет мы получили положительное сальдо в торговле товарами и услугами в совокупности почти 3,5 миллиарда долларов. Большинство наших предприятий, организаций, трудовых коллективов, бизнесменов внесли свою лепту в получение вот этого общего результата. У кіраванні аграпрамысловым комплексам пачаліся кардынальныя змены. Экстэнсіўны шлях развіцця змяніўся інтэнсіўным, пачалася дыктатура тэхнологий. Мы 5 лет тому назад даже в мыслях не было, что мы могли готовить корма первого класса, только первого класса. Мы не могли мечтать о том, чтобы мы могли сегодня с товарностью 92% продавать 6,5-7 тысяч литров молока, а здесь уже в нашем районе уже 5 хозяйств, которые сегодня доят 20 литров молока в сутки, в том числе и наше хозяйство. Разам з эканамічнымі паказчыкамі да непазнавальнасці змянілася і знешняе аблічча рэгіёну. Пра поспехі і росквіт Віцебскай вобласці гавораць не толькі лічбы, а і людзі. Город хорошеет на глазах. Каждый раз что-то изменяется. Восстанавливаются памятники. Вот, например, памятник князю Альгерду. Площадь Тысячелетия становится все краше. Появляется очень много мест для молодежи, где можно отдохнуть. И вообще город изменяется. Мои знакомые, которые приезжают каждый год, они всегда с удовольствием приезжают и замечают, что что-то у нас изменилось в лучшую сторону. Турыстычны поток у паўночную сталіцу пастаянна павялічваецца. Замежных грамадзян прыцягвае прыгожы горад, выдатная інфраструктура, даступныя цэны і гасціннасць беларусаў. Я уже много раз бывал в вашем прекрасном Витебске, и каждый раз, находясь здесь, очень надеюсь, что это не в последний раз ваш город развивается, растет и хорошеет. Нягледзячы на поспехі, сёння Віцебскай вобласці па-ранейшаму ёсць над чым працаваць. Задачы праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця паўночны рэгіён выконваў у няпростых эканамічных умовах. Адсюль недапрацоўкі на месцах, ліквідаваць недахопы мінулай пяцігодкі у прамысловасці, сельскай гаспадарцы, будаўніцтве і адукацыі зараз галоўная задача прыдзвінскага краю. Артур Смаляку, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Афіцыйнае адкрыццё абноўленай дошкі гонару пройдзе падчас правядзення 5-го ўсебеларускага народнага сходу. Віцебскую вобласць на ім прадставяць 350 дэлегатаў з розных куткоў рэгіёну. Клопат пра чалавека, павышэнне дабрабыту і якасці жыцця беларусаў, такім яны бачаць шлях развіцця краіны. Адпаведную рэзалюцыю удзельнікі веча прынялі на абласным сходзе. У дакуменце прапісана, што ўсе задачы, пастаўленыя на 5 год, выкананы. Гэта пацвярджаюць і асноўныя паказчыкі сацыяльна-эканамічнага развіцця. Задача стояла и в той клетке сегодня – это улучшение благосостояния наших людей. Это самая главная задача. А уже как решать эту задачу, конечно, будем общаться между коллегами, будем определяться, потому что у нашего региона, конечно, есть своя специфика. И об этом бы хотелось сказать из трибуны.
в городе Минске, чтобы об этом подчеркнуть. Ну и, конечно, хотелось бы услышать хороший положительный опыт, поделиться своим, для того, чтобы действительно еще раз показать, что и у нас есть потенциал, и потенциал неиспользованный, у нас есть неиспользованные возможности, которые надо еще использовать. Молодежь – это база, да, для государства, для его развития. И поэтому хотелось бы, чтобы все молодые специалисты, которые выходят с университетов, они имели свое первое рабочее место, чтобы они все были обеспечены рабочим местом, да, и, конечно же, жильем, чтобы все были гарантией того, чтобы можно было работать, да, делать карьеру на своем рабочем месте. Нас интересуют вопросы развития села, наш район сельскохозяйственный, политика, проводимая нашим государством. В прошлой пятилетке было как раз связано с этим. И мне хотелось бы узнать, а что же будет в следующем пятилетии, поскольку район сельскохозяйственный, хотели бы услышать здесь, чего нам ждать, в каком направлении работать. Пятый усебеларускі сход пройдзе 22 і 23 чэрвеня ў Мінску. Амаль кожны 10-ы дэлегат Народнага сходу ад Віцебскай вобласці вылучаны прафсаюзамі. Сярод іх старшыня прафкама прадпрыемства «Віцебск Аблгаз». Святлана Волкова 10 гадоў член прафесіянальнага саюза газавікоў, а ў лютым узначаліла камітэт прадпрыемства. Дэвіз Святланы Волковай па жыцці – абыякавасці не. Как профсоюзному лидеру, как председателю профсоюзной организации, в первую очередь мне бы хотелось услышать об улучшении социально-экономического положения наших работников, вообще жителей Беларуси. И если идет рост повышения цен, либо тарифов, чтобы это обязательно сопутствовало еще и увеличение каких-то социальных мер по улучшению качества жизни белорусов. Как представители от коллектива газовиков Витебской области, конечно же, меня интересует развитие системы газоснабжения, в том числе в рамках программы «Комфортное жилье» и «Социальная среда», а также оказание помощи по газификации жилого фонда, в том числе с привлечением льготного кредитования. Народная веча – старт новой пятигодки ў сацыяльна-эканамічным развіцці краіны. Зараз дэлегаты падводзяць вынікі работы ў сваіх сферах за апошнія 5 год і вызначаюць тэмы для ўсеагульнага абмеркавання. У народным сходзе, які пройдзе ў сталіцы 22-23 чэрвеня, прымуць удзел прадстаўнікі самых розных прафесій і сацыяльных груп. У спісе дэлегатаў ад паўночнага рэгіёну 35 чалавек прадстаўляюць моладзь. 302 удзельнікі ўсенароднага форуму маюць вышэйшую адукацыю. Гэта людзі розных прафесій, ваеннаслужачыя, урачы, студэнты. Але большасць дэлегатаў занята ў рэальным сектары эканомікі. Артура Курыльскага, аператара тэхналагічнай установкі па перапрацоўцы мазуту, на 5-й усебеларускі Народный сход делеговал 10-тысячный коллектив «Нафтана». Безусловно, я волнуюсь, потому что я первый раз на таком масштабном государственном мероприятии. Я считаю, что это мероприятие проводится для того, чтобы разработать планы грядущей пятилетки, чтобы проработать эти планы, чтобы воплотить их в жизнь. Выпускник профильного техникума пришел на завод у сярэдзіне 80-х. Тады установок, на якіх працуе сёння, яшчэ не было. Як і многіх іншых складаных канструкцый, якія зараз называюць апошнім словам у нафтаперапрацоўцы. Апошнія 5 год шмат увагі і сіл нафтанаўцы надалі вырашэнню задач, пастаўленых на папярэднім 4-м усебеларускім народным сходзе. Пытанні энергетычнай бяспекі, мадэрнізацыя застарэлых энергаёмістых тэхналогій, інвестыцый у вытворчасці склалі звыш $1 мільярда США. Дарэчы, на гэтым тыдні адбудзецца агульнаабласны сход удзельнікаў усебеларускага форуму ад паўночнага рэгіёну. Віктор Праліш, Ольга Маслоўская, Александр Петравецкі, навіны Новополоцк. Яшчэ адна важная палітычная падзея наперадзе ў беларусаў. Выбары ў нацыянальны сход 6-го склікання. Віцебскую вобласць у палаце прадстаўнікоў будуць прадстаўляць 14 дэпутатаў. Цэнтральная выбарчая камісія зацвердзіла стварэнне ў рэгіёне 14 выбарчых акруг. Праводзіць галоўную кампанію года будуць адна абласная і 14 акружных выбарчых камісій. Працэс вылучэння прэтэндэнтаў у іх склад ужо ідзе. Іх дэлегуюць працоўныя калектывы, палітычныя партыі, грамадскія аб'яднанні, грамадзяне. Прыём дакументаў ажыццяўляецца ў аблвыканкаме да 24 чэрвеня ўключна. Усе 15 камісій будуць сфарміраваны да 27 чэрвеня ўключна на сумесным пасяджэнні прэзідыума аблсавета і аблвыканкама.
Зборка чацвёртай апошняй гідратурбіны пачалася на Віцебскай гідраэлектрастанцыі. Сістэма тэхнічнага водазабеспячэння генератараў зманціравана ўжо на 80%. Завяршаецца работа па ўладкаванні вадасховішча і адміністрацыйнага будынка. Зараз на будоўлі працуюць больш за 700 беларускіх і кітайскіх спецыялістаў. Ім неабходна правесці работы на 24 аб'ектах, завяршыць якія плануецца ў верасні бягучага года. Сенінская дзіцячая школа мастацтваў набыла новы сучасны выгляд. Гэта першы аб'ект, які ўзвялі пасля рэканструкцыі да свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2016. Усяго неабходна адрамантаваць звыш за 180 аб'ектаў. Толькі з абласнога бюджэту на гэтыя мэты выдзяляецца 150 мільярдаў рублёў. Нашы карэспандэнты ацанілі маштабы будаўніцтва райцэнтра. Сяно зараз нагадвае вялікую будаўнічую пляцоўку. Зранку да вечара, ў будні і выхадныя. Работы не спыняюцца ні на гадзіну. Гараджане адчуваюць пэўныя нязручнасці. Не ўсюды можна праехаць ці нават прайсці. Але ведаюць, што гэта часова. Горад набудзе зусім іншае аблічча. Як і дзіцячая школа мастацтваў, будынак якой ужо не пазнаць. Рэканструкцыю пачалі яшчэ летась. І вось нарэшце аб'ект здалі. По данному объекту проводили следующие работы. Вынос стропильной системы кровли для предотвращения затекания осадков на стену. Вот. Также устанавливалось пожарное заграждение, общее благоустройство территории делалось. Вот, и окраска фасада. Данный объект был принят отделом идеологии и культуры Сенинского райисполкома. Вот, то есть, в принципе, все готово, детишки могут смело ходить учиться. У аршанскіх будаўнікоў усяго 4 аб'екты. У іх ліку і цэнтральная раённая бальніца, пабудавана ў 1974 годзе. Аднак да гэтага часу тут ні разу не праводзіўся капітальны рамонт. Пачалі з паліклінічнага аддзялення. Зараз тут актыўна вядуцца аддзелачныя работы. Полностью демонтированы помещения поликлиники ЦРБ и начаты работы по отделке. Это первые пусковые комплексы из 4, которые должны в дальнейшем уже приступить на протяжении финансирования, на которое выделено около 10 миллиардов рублей. У рамках масштабной рэканструкцыі будзе закуплена новае сучаснае абсталяванне. Дарэчы, для стоматалагічнага аддзялення тут ужо набылі сучасныя приборы и материалы. Ожидается и поступление оборудования новой установки, это ультразвуковой аппарат, это и фиброгастродуоденоскоп, колоноскоп. Приобретены в рамках программы республиканской, установлен аппарат рентгенологический, проведен ремонт капитальный помещения под установку данного аппарата. Увесь же комплекс работ по рэканструкцыі бальніцы плануюць завяршыць праз год-два. Спадзяюцца, што пэўная фінансавая падтрымка будзе аказана і з рэспубліканскага бюджэту. Інна Кіріенкова, Леонид Тавола, навіны Сямно. Колькасць праверак скараціць, а кантралюючую і наглядную дзейнасць упарадкаваць. Пра гэта ішла размова на сумесным пасяджэнні калегіі камітэта дзяржкантролю і пракуратуры Віцебскай вобласці. Кантралюючыя і наглядныя органы дапускаюць парушэнні і пралікі, не забяспечваюць у поўным аб'ёме належных мер па выкананні патрабаванняў указа прэзідэнта нумар 510. Дакумент прадугледжвае стварэнне сістэмы папераджальнага кантролю, якая не перашкаджае рэалізацыі дзелавой ініцыятывы. Асобныя суб'екты гаспадарання нясуць вялікую нагрузку да 40 і больш праверак у год. Гэта адмоўна ўплывае на іх асноўную дзейнасць. При наметившейся тенденции стабилизации общего количества проверок в целом по области остается высоким удельный вес надзорных проверок. Это 75% или порядка 12 тысяч в год. При этом по-прежнему основную часть из них составляют внеплановые проверки, по которым допущен в 2015 году рост, прежде всего за счет надзорных органов. В целом по области допустили общее количество рост проверок органы МЧС, инспекция Госстройнадзора, инспекция Гостехнадзора и внеплановых проверок инспекция труда. За допущенные нарушения по материалам проверок комитета привлечено к дисциплинарной ответственности 54 должностных лица, контролирующих и надзорных органов области, 2 человека к административной ответственности.
Мы видим, что не всеми контрольными надзорными органами надлежаще исполняются требования указа. То есть начиная от начальной стадии планирования проверки, внесения предписаний на проведение проверки, составления актов, предписания об устранении нарушений, привлечения виновных лиц к установленной законом ответственности, возмещении ущерба. Вот это те основные вопросы, которые на сегодняшний день попали в поле зрения в части нарушений со стороны контрольных и надзорных органов. Порядка 96 должностных лиц только по проверкам прокуратуры области привлечено к дисциплинарной ответственности за ненадлежащее исполнение контрольно-надзорной деятельности. Для скарачэння колькасці праверак неабходна актыўней выкарыстоўваць маніторынг. Такая папераджальная мера зараз не вельмі практыкуецца сярод кантралюючых і наглядных органаў. На думку спецыялістаў, менавіта маніторынг будзе садзейнічаць ранняму выяўленню і ліквідацыі парушэнняў самім суб'ектам гаспадарання. Пасля дэнамінацыі нацыянальная грашовая адзінка Беларусі умацуецца. Гэта палепшыць імідж беларускай эканомікі ў вачах замежных інвестараў, паколькі стабільнасць краіны яны ацэньваюць у тым ліку і праз прызму грашовай сістэмы. Так пракаментаваў узбуйненне беларускага рубля старшыня камітэта дзяржкантролю Леонид Анфімаў падчас наведвання віцебскага адкрытага акцыянернага таварыства «Малако». Напярэдадні такіх значных падзей, як дэнамінацыя і 5-й усебеларускі народны сход, кіраўнік кантралюючага ведомства сустрэўся з калектывам і азнаёміўся з работай прадпрыемства. Целая гамма, причем довольно широкая по ассортиментному перечню, который выпускает. Фактически вся линейка, которая может производиться, молочных продуктов, она выпускается здесь. Причем высокотехнологичное оборудование, высокотехнологичное производство, хорошо оснащенный в техническом отношении цеха. Ну, я бы сказал так, это инновационное производство и производство будущего. На думку кіраўніка кантралюючага ведомства, менавіта прамысловасць павінна стаць асновай развіцця краіны ў бліжэйшыя 5 гадоў. Але вытворцы павінны дакладна ведаць, дзе чакаюць іх прадукцыю. І віцебскае прадпрыемства «Малако» – прыклад таго, як трэба наладжваць рынкі збыту. Палову выпускаемай прадукцыі тут адгружаюць на экспарт. У асноўным гэта рэгіёны Расіі. Магчымасці атрымання льготнага жыллёвага крэдыту, прыватызацыя кватэр для маладых сем'яў. Жыллёвае пытанне стала асноўным у работнікаў віцебскага прадпрыемства «Малако», з якімі яны звярталіся да старшыні камітэта дзяржкантролю Рэспублікі Беларусь Леонида Анфімова. З чым людзі прыйшлі на прыём, пацікавілася Інна Кірыенкова. Если возможность получения комнаты на жену и будущего ребенка, или же можно оформить льготное кредитное строительство жилья, как молодая семья. Владимиру Агееву разом с жонкой выделили покой у интернате. Молодая семья марыць пабудаваць уласную кватэру и хотела бы скарыстацца льготным кредитом. С 2018 года, может быть, с конца 2017 мы пойдем в рост в экономике. Когда экономика в рост пойдет, то, соответственно, будут социальные программы пересматриваться, в том числе кредитование жилищного строительства. У адказ былі прапанаваны іншыя варыянты паляпшэння жыллёвых умоў, у тым ліку будаўніцтва камерцыйнага жылля, тым больш, што стаўкі па крэдытах падаюць. Если вы будете строить даже на коммерческих началах молодая семья, то государство каждой молодой семье оказывает помощь разовую в размере 40 бюджетов прожиточного минимума. Это сегодня порядка 70, где-то 69 миллионов рублей. Вам государство кажется. Жыхары інтэрната па вуліцы Бядулі паскардзіліся на гарадскія ўлады, якія ў свой час не далі магчымасць прыватызаваць кватэры. У 2012 годзе яны былі выведзены ў дзяржаўны жыллёвы фонд. Согласно жилищному кодексу, они были обязаны с нами перезаключить договора найма. Но это они не сделали, даже нам не предлагали. У доме засталіся 4 кватэры. Іх жыхары зараз не маюць права іх прыватызаваць. Закон не дазваляе гэта зрабіць. Жилые помещения Государственного жилищного фонда, расположенные в этом доме, в том числе заселенные в нашем случае, подлежат включению в число жилых помещений коммерческого использования. Час упушчаны, і змяніць штосьці ўжо немагчыма. Аднак, як такое сталася, работнікі дзяржкантролю паабяцалі разобраться. Очень многие вопросы требуют не просто глубокого осмысления, а проверки исходных первичных документов, которые послужили основой и для отказа в решении вот этих вопросов. И если бы вот так вот глубоко вникли в суть проблем, с которыми они приходят сегодня, может быть, и не требовало бы приема
у меня сегодня этих людей, а все вопросы разрешились бы в ходе первичных обращений. На прыём да старшыні дзяржкантролю прыйшлі 5 наведвальнікаў. Кожны з іх атрымаў адказы і упэўніўся. Для ўлады нязначных пытанняў няма. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Віцебскі аблвыканкам і раённыя выканаўчыя камітэты правялі чарговыя прамыя тэлефонныя лініі. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў зноў быў на прамой сувязі з жыхарамі рэгіёну. Разам з ім працавалі спецыялісты жыллёва-камунальнай гаспадаркі, аховы здароўя, адукацыі, сацыяльнай абароны, каб адразу вырашаць пытанні і праблемы, з якімі звярнуліся грамадзяне. Наколькі эфектыўны такія дыялогі, даведаўся Віктор Праліч. Штотыднёвыя суботнія прамыя тэлефонныя лініі праходзяць па ўсёй краіне са студзеня 2015 года. За гэты час на сувязь з уладай выйшлі тысячы жыхароў. Кожнае пытанне ці праблемы не засталіся без увагі прадстаўнікоў улады. Здесь все было в канализационных стоках, и туда они выходили на подвал, между сараями пройти было невозможно. А теперь вот видите, все сухо. Месяц тому віцяблянка Ія Дзерваед патэлефанавала на прамую лінію са старшынёй віцебскага аблвыканкама Мікалаем Шарснёвым. Праблема такіх на прамых лініях большасць камунальная. На працягу некалькіх месяцаў у падвале 5-павярхоўкі стаялі лужыны, прорвала канализационные трубы. Вонь это идет в подъезд. Оно периодически. Никто ни на что не обращает внимания. Была тут комиссия. Приехали. Перед комиссией взяли, засыпали этим самым. Опилками. Там было месиво уже такая. Вода, опилки напитались. Нам все время отвечают, что у нас в подвале сухо. Куда ни напишем, у нас в подвале сухо. Сёння ўсё па-іншаму. Непрыемны пах у кватэры, вільгаць і мошкі засталіся ў мінулым. Специалистами заменены все лежаки по подвалу, дом дефектный, и также стояки и лежаки, которые собирают фекальные канализации и направляют в их колодцы. На данный момент проходят дожди, а также люди пользуются канализацией, заявок не поступают. Периодически контролируем мы этот подвал, но система исправна, в рабочем состоянии. Сродкі на вырашэнне праблемы выдаткаваў гарадскі жрэц. Спецыялісты запэўніваюць, што новыя трубы дазволяць забыць аб праблеме гадоў гэтак на 40. Никогда не верила, что я дозвонюсь, но я дозвонилась с первого раза. А во-вторых, это вообще настолько эффективно, что я была поражена, как это быстро все было сделано. И мне хочется верить, что впредь наши коммунальные дела будут решаться на месте, и не нужно будет нам беспокоить руководителей города. Суботнія прамыя лініі – гэта своеасаблівы індыкатар рэагавання ўлады на праблемы жыхароў. Аднак, як паказвае практыка, большасць уздымаемых пытанняў, з якімі звяртаюцца людзі, маглі б вырашацца на месцы, а не на ўзроўні абласной улады. Кожны павінен займацца сваёй справай. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Першы этап уступнай кампаніі цэнтралізаванае тэсціраванне пачалося. Віцебск рыхтуецца да Дня горада і фестывалю мастацтва ў Славянскі базар. Дабрачынны канцэрт «Віват-фестываль» прайшоў у летнім амфітэатры. У Расонскім раёне ўспомнілі пра старадаўняе лячэнне сном на вуллях. Такая незвычайная тэрапія ўмацоўвае арганізм. На гэтым тыдні ў Беларусі пачаўся першы этап уступнай кампаніі «Цэнтралізаванае тэсціраванне» і пачаўся ён з тэста па беларускай мове. У Віцебскай вобласці на яго зарэгістраваліся каля 2000 выпускнікоў школ, у тым ліку ў Віцебскім дзяржаўным тэхналагічным універсітэце 478 чалавек. Інна Кірыенкава сачыла за першым іспытам. Для ўчарашніх школьнікаў гэта першае сур'ёзнае выпрабаванне ў жыцці, калі не лічыць выпускных экзаменаў. Юнакі і дзяўчаты не хаваюць сваіх хваляванняў і вялікага напружання. Таму многія прыйшлі з бацькамі, роднымі і сябрамі. У такі адказны момант падтрымка блізкіх вельмі дарэчы. Я выбрал белорусский, родной, и его легче мне сдавать. Лучше его трошки знаю и подготавливался, также по нему готовился. Мама волнуется больше, чем дети. Выбрали белорусский язык, потому что родной. Все-таки мы живем в Беларуси, и мы должны знать этот язык. Хочется, конечно, пожелать, чтобы удача от них не отвернулась, чтобы им все было по плечу, и все они смогли сделать так, как они задумали. Сярод зарэгістраваных на тэсціраванне па беларускай мове большасць тых, хто навучаўся ў школе на роднай мове. І ў тым, што яна стала для іх блізкай, вялікая заслуга настаўнікаў, як і для Вольгі Ганчаровай, якая скончыла школу больш за 10 гадоў таму і жадае атрымаць вышэйшую адукацыю. Я работаю в обувной сфере, закончила обувной техникум, колледж, вот решила попробовать.
дальше выше. В школе был хороший преподаватель и больше навыков дал мне именно по белорусскому языку. У Віцебскім дзяржаўным тэхналагічным універсітэце, як заўжды, задзейнічаюць найбольшую колькасць аўдыторый, якія дазваляюць размяшчаць ад 30 до 100 чалавек. Пропуск строга па дакументах. Усе тыя, хто хоча атрымаць вышэйшую адукацыю, пакінулі дома свае тэлефоны, здалі сумкі ў гардэроб і запоўнілі аўдыторыі. Істотных змяненняў у парадак правядзення тэсціравання сёлета не ўнесена. Комиссии по контролю удалены в прошлом году с тестирования за использование шпаргалок 2 человека. Позапрошлом году за пронос мобильных телефонов 2 человека. В аудиторию проносится только паспорт, гелевая ручка, пропуск. Все. Все остальное запрещено проносить. Надеемся, этого в этом году не будет. И обещаем, что комиссия по контролю в каждом учебном заведении обеспечит равные возможности абітурыентам. За некалькі хвілін да пачатку іспытаў з абітурыентамі яшчэ раз агаворваюцца ўсе умовы і магчымыя нюансы з тым, каб пазбегнуць непажаданых інцыдэнтаў. Стараемся, чтобы им удобно было работать, чтобы в аудитории было спокойно, чтобы каждый получил свои материалы и чтобы все в то время, которое отведено на тестирование, они могли воспользоваться своими знаниями, правильно ответить. И я надеюсь удачно написать эти тесты. Канверт з прапанаваным варыянтам тэстаў скрываецца ў прысутнасці камісій кантралюючых органаў. Дарэчы, у кантролі за правядзеннем тэстаў задзейнічаны больш за 500 чалавек, прадстаўнікі камітэта дзяржкантролю, органаў улады, грамадскіх арганізацый, праваахоўнай сістэмы. Сёлета на ўдзел у тэстах зарэгістравалася амаль 30 тысяч абітурыентаў. Іспыты будуць праходзіць па 27 чэрвеня. Падчас уступнай кампаніі ў вобласці працуе гарачая лінія па праблемных і спрэчных пытаннях. У Віцебску яе нумары 42 61 93 і 42 61 82. У Полацку 42 41 46, у Оршы 21 09 16. Інна Кіріенкова, Леонид Табола, Навіны Віцебск. На гэтым тыдні прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко даў згоду на прызначэнне новага рэктара Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Пасаду заняў Андрэй Кузняцоў, доктар тэхнічных навук, прафесар. У ВНУ ён працуе з сакавіка 1993 года. Апошнія 5 год узначальваў кафедру аўтаматызацыі тэхналагічных працэсаў і вытворчасці. Новага рэктара калектыву прадставіў міністр адукацыі Михаил Жураўкоў. У Віцебску далі старт трэцяму працоўнаму семестру. Пуцёўкі на працу атрымалі 13 камандзіраў студэнцкіх атрадаў, якія сфарміраваны ў ВНУ і каледжах Віцебска. Працаваць і набірацца вопыту юнакі і дзяўчаты будуць у розных галінах. Будаўніцтва, сфера абслугоўвання, медыцына, дзіцяча-аздраўленчыя лагеры не толькі на тэрыторыі краіны, але і за яе межамі. Байцамі студатрадаў стануць звыш за 3000 маладых людзей. У нас едет наш лучший студенческий отряд «Беркут», белорусскую атомную электростанцию, порядка 10 человек. Нашей гордостью является то, что мы готовим отряд порядка 30 человек в город Белоярск, Ханты-Мансийского округа, города Югры. Благодаря подписанному соглашению о сотрудничестве между нашими городами. Едем в Белоярск, наша основная работа это будет штукатурка, отделка. Нам выделяют трехэтажное, 4-подъездное здание, и мы нашим составом около 30 человек будем благоустраивать и производить отделку этого здания. Кульмінацыяй старту працоўнага семестра стала агучванне паслання, адрасаванае сучаснай моладзі, якое 30 гадоў таму напісалі віцебскія камсамольцы. У сваім лісце яны звярнуліся да нашчадкаў берагчы і паважаць пакаленне, якое прынесла перамогу ў Вялікай Айчыннай вайне. Віцебск рыхтуецца да Дня горада і фестывалю мастацтва ў Славянскі базар. Галоўнымі аб'ектамі навядзення парадку сталі новыя славутасці Віцебска, вуліца Марка Шагала і музей народнага мастацкага вучылішча. Не засталіся без увагі і ўскрайкі горада. Віктор Праліч працягне. Александр Вышка, аўтар дызайн-праекта музея народнага мастацкага вучылішча. Вось так сціпла дэманструе тое, што ў хуткім часе стане рэальнасцю. Здание, которое помнит и хранит все, что здесь когда-то происходило. Именно это и стало концепцией дизайна. Мы не стали реконструировать, реставрировать какие-то, пытаться сделать муляжи, работы или что-то, чтобы
было похоже на любой музей, который, в принципе, существует в мире. Мы сделали, я не побоюсь этого слова, уникальный музей. Это музей духа тех людей, которые здесь творили и работали. Работа кіпіць тут на кожным квадратным метры. Унутры рупліва набліжаюць адкрыццё музея будаўнікі, вакол закасалі рукавы супрацоўнікі Віцебскага гарвыканкама. На гэтым аб'екце яны працуюць не першы раз. В основном люди задействованы на благоустройстве территории и на уборке строительного мусора. Вы видите, что сегодня разравниваются газоны на многоуровневой площадке. Также люди задействованы на уборке битого кирпича. Ну, а как же, если не силами города, не силами трудовых коллективов мы поможем такой, ну, что мы как назовем, нашей гордости, нашей народной стройки. Чэрвеньская субота стала працоўнай для многіх віцяблян, мянялі абліччы і ўскрайкаў горада. Добраўпарадкаваць сквер на перакрыжаванні вуліц Лазо, Чапаева і Берасценя вырашыла адміністрацыя Кастрычніцкага района. Апошні раз тут наводзілі парадак хутчэй за ўсё падчас будаўніцтва мікрарайона. Как видите, в данном микрорайоне отсутствуют парковые какие-то зоны, скверы. Поэтому долго выбирали для того, чтобы создать уют, чтобы жители лежащих домов могли здесь проводить время, отдыхать с детишками. Поэтому выбрали вот этот кусочек, который на сегодняшний день был до конца не благоустроен. Сродкі, якія зарабілі на гарадскім суботніку, гэта падарунак гораду. Хутка Віцебск адзначыць 1042 дзень нараджэння, а праз месяц стане міжнароднай культурнай сталіцай і прыме юбілейны 25-й форум «Славянскі базар». Віктор Праліч і Олег Чарняк. Навіны Віцебск. Прыгожы і утульны горад вабіць турыстаў. Усё больш гасцей з розных краін свету наведвае старажытны і заўсёды малады Віцебск. Іх вабіць гістарычная і культурная спадчына горада над Звіной. На гэтым тыдні ў абласны цэнтр прыехалі госці з Германіі. Яны пазнаёміліся з экспазіцыямі абласнога мастацкага музея. Цікавасць выклікала і сустрэча з віцебскім мастаком Феліксам Гуменам і яго новай выставы, якая рыхтуецца да адкрыцця. На працягу некалькіх апошніх год Віцебск уваходзіць у топ самых папулярных гарадоў СНД. Тры пагаднення аб супрацоўніцтве падпісаў Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа падчас 3-го форума рэгіёнаў Беларусі і Расіі. Узаемадзейнічаць з коласаўцамі намераны Сергіева-Пасадскі драматычны тэатр, студыя «Тэатральны каўчэг», Бранскі абласны тэатр драмы і Санкт-Петербургскі тэатр «За чорнай рэчкай». Мы разговаривали с директором театра Сергиев-Посад. И мы договорились, пригласили их к нам сюда, в Витебск, на Славянский базар, чтобы они посетили, так как они в Витебске ни разу не были. Также их пригласили к нам на открытие сезона. И в ноябре, так как у нас 90-летие, мы их пригласили тоже на юбилей. Скажем, все варианты, как у них там будет получаться, они обещали приехать. Ну и в свою очередь они тоже, как будут у них там проходить какие-то мероприятия, они будут приглашать именно наш театр, чтобы мы участвовали, чтобы нас знали не только в Беларуси, но и за ее пределами. Гэтыя пагадненні важны крок у развіцці двухбаковага супрацоўніцтва і творчага развіцця калектываў. Віват фестываль. Напярэдадні 25-го міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску Цэнтр культуры Віцебск і прадпрыемства Віцебск Аблгаз арганізавалі і правялі ў летнім амфітэатры сумесны дабрачынны канцэрт «Віват фестываль». На галоўнай канцэртнай пляцоўцы Віцебска выступілі каля 200 лепшых самадзейных выканаўцаў і творчых калектываў. Выступленне прайшло пры аншлагу. Выручка, атрыманая ад рэалізацыі білетаў, а гэта каля 700 мільёнаў рублёў, будзе накіравана на падрыхтоўку і правядзенне юбілейнага 25-го міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Это своего рода тоже один из способов привлечения внебюджетных средств, бюджет фестиваля. Мы прекрасно понимаем и осознаем ту ответственность, которая лежит на организаторах фестиваля в связи с его юбилеем, поскольку ожидается огромное количество гостей из разных стран мира, это более 40 стран мира. Ожидается присутствие представителей дипломатического корпуса из нескольких десятков стран. И мы, конечно же, стараемся сделать все возможное для того, чтобы фестиваль прошел на достойном уровне. И
Я очень благодарен каждому из тех, кто поддержал этот предфестивальный проект, поскольку при помощи каждого из них мы постараемся сделать незабываемым 25-й юбилейный фестиваль. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» сёлета выступіць у якасці інфармацыйнага партнёра міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску. Здымкі, трансляцыі канцэртаў у прамым эфіры, а таксама прэс-канферэнцыі і зорныя гадзіны глядзіце ў фестывальныя дні на тэлеканале «Віцебск». Найбольшую колькасць медалёў на 14-м міжнародным турніры па водна-лыжным спорце памяці Мікалая Гінова заваявалі новапалачане. У скарбонцы гаспадароў водных баталій 12 залатых, 8 сярэбраных і 12 бронзавых узнагарод. Спаборніцтвы ўпершыню праходзілі на возеры Люхава, дзе на працягу 3 дзён рознаўзроставыя каманды з Беларусі, Расіі, Латвіі, Швейцарыі і ЗША змагаліся за тытул пераможцаў. Это очень важный этап. Я очень рад, что у меня дома, на моей родине, сегодня проводится первый чемпионат, международный турнир высокого уровня. Оговаривается правилами начальная стартовая скорость и максимальная скорость, до которой можно повышать скорость. Значит, после каждого прохождения, вот, например, у девочек до 14 лет стартовая скорость 46 км в час. После успешного завершения первого прохождения скорость повышается на 3 километра. И лыжник, катер разворачивается, лыжник идет в обратном направлении. Адметна, што сёлета на турніры была адзначана і круглая дата Новополоцкай водна-лыжнай школы. Установе споўнілася 50 год. За паўвекавую гісторыю школа дала старт шматлікім выбітным спартсменам. А вось футбольнаму клубу «Віцебск» на мінулым тыдні ў адрозненне ад наваполацкіх спартсменаў не было чым пахваліцца. Дамашняя гульня супраць мікашэвіцкага «Граніта» скончылася з лікам 0-1. Аднак ужо на гэтым тыдні падапечныя Сергея Ясінскага памераюцца сіламі з футбольным клубам «Батэ». Мой калега Віктор Праліч сочыць за развіццём спартыўных падзей нашага рэгіёну. Прывітанне, Віктор. Дзе прадэманструюць свае сілы на будучым тыдні віцебскія спартсмены? Вітаю тебе, Юля. З упэўненасцю могу сказаць, што самай чакамай падзеяй тыдня, безумоўна, стане выязны матч нашых футбалістаў у Барысаве. 26 чэрвеня там футбольны клуб «Віцебск» гуляе супраць легендарнага «Батэ». Букмекеры зараз яўна ламаюць галаву, на каго зрабіць стаўку, аднак не футболам адзіным насычаны гэты тыдзень. Новогрудок збярэ з 24 по 26 чэрвеня спартсмены ў групавой гонцы па веласіпедным спорце. Віцебшчыну прадставіць каманда з 10 чалавек. Напярэдадні ў індывідуальнай і каманднай гонцы вызначацца лепшыя велакрасмены на пружанскіх пляцоўках. Нашы спартсмены паспрабуюць заявіць аб сабе ў Гродні на чэмпіянаце Беларусі па лёгкай атлетыцы сярод юніёраў і юніёрак з 23 по 26 чэрвеня. У гэтыя ж дні Брэст прыме першынство сярод легкаатлетаў, адзначыцца ў рэспубліканскім спартыўным календары і Поласк, там пройдзе спартакіяда сярод работнікаў Белпошты. Што да абласных спартыўных баталій, то тут расклад даволі сціплы. З 22 по 25 Віцебск прыме кубак вобласці па плаванні на кароткай вадзе, 25 і 26 пройдзе чэмпіянат вобласці па футболе. Удзельнікамі яго стануць каманды Зоршы, Пастаў, Новополацка, Віцебска і Лужасна. Таксама ў гэтыя ж дні пройдуць спаборніцтвы па парашутным спорце, турнір памяці гараўца, збяруцца парашутысты па традыцыі на аэрадроме Кукавячына. Дарэчы, арганізатары звяртаюць увагу на тое, што прымаць удзел у такіх спаборніцтвах могуць парашутысты, якія маюць спецыяльны допуск. Астатнім жа аматарам такога віду спорту хутчэй за ўсё прыйдзецца прымерыць не парашут, а ролю гледача. Гэта не нагода для смутку. У цёплыя летнія дні заўсёды можна знайсці нядрэнную альтэрнатыву. Для прыкладу, адпачыць ля вадаёмаў за горадам, а магчыма, хутка гэта можна будзе зрабіць і ў цэнтры Віцебска. Віцьба стане ракой, у якой можна купацца. Маштабны праект па добраўпарадкаванні месца адпачынку жыхароў Віцебска пачаўся некалькі гадоў таму. Сёння пытанне якасці вады ў рацэ застаецца актуальным, але не безнадзейным. У рамках навукова-тэхнічнай праграмы на 2016-2020 гады пад назвай «Прыродакарыстанне і экалагічныя рызыкі» плануецца ацаніць стан малых рэк у гарадах Беларусі і распрацаваць мерапрыемствы па іх рэабілітацыі. У праграму ўвайшло і вывучэнне Віцьбы, так што, магчыма, праз некалькі гадоў гараджане змогуць купацца прямо ў цэнтры горада. Уже сегодня изучаются данные государственного водного кадастра, то есть
ситуации и характеристики этих водотоков за предыдущие годы, выявляются источники поступления загрязняющих веществ в эти водотоки. И, конечно же, в ближайшей перспективе в последующем будут выполнены гидрологические, гидрохимические исследования, определен экологический статус водотоков и, конечно же, будут разработаны мероприятия, направленные на восстановление этих водотоков. Здесь у нас очень красиво, благоустроено, очень много аттракционов, как бы все сделано для людей. Единственное, чего не хватает, это, чтобы люди могли купаться, чтобы вода была очищена. Постоянно здесь гуляем с друзьями, с девушкой. В теплое время года постоянно здесь много людей, и хотелось бы, чтобы какой-то пляж был обустроен. Постоянно приходится здесь в общежитиях живем, куда-то ездить за город, чтобы купаться. А так можно было спуститься здесь, прекрасно провести время. Некалькі гадоў таму уявіць, што па Віцьбе пачнуць курсіраваць лодкі і катамараны, было складана. Маштабны праект па пераўтварэнні ручая ў раку пачаўся з будаўніцтва плаціны. Гараджане з цікавасцю назіралі за тым, як тут працуюць меліяратары. Сёння ў рацэ нават ловяць рыбу. Вернемся да галоўнай падзеі дня сённяшняга – прафесійнага свята медыкаў. Сучасная высокатэхналагічная медыцына не забывае і апрабаваныя вякамі метады. У Расонскім раёне успомнілі пра старадаўняе лячэнне сном на вуллях. Лічыцца, што такая тэрапія пазбаўляе чалавека ад трывогі і ўмацоўвае арганізм. Пад акампанемент рою пчол імунітэт павышалі і нашы карэспандэнты. Это наша здравница. Чувствуете вот запах такой? У гэтай сям'і са здароўем ходзіць не ў аптэку, а ў домік на вуллях. Яго ўладкавалі на падворку спецыяльна для маленькай Леры. Дзяўчынка часта хварэла, а пчаліны санаторый бацька пабудаваў сваімі руками. И нам сосед сказал, говорит, а вы начните кормить ее медом. И мы стали все о меде читать и наткнулись случайно на сон на ульях. Зараз у пчаляра дзве здраўніцы на дачы і дома. Працуюць яны сезонна з красавіка па верасень. Сон пад акампанемент рою пчол карыстаецца папулярнасцю і ў гасцей з Расіі. Летам яны часта адпачываюць у беларускім памежжы. Усходнія суседзі ўпэўнены, у мегаполісах такая тэрапія абскакала б спа-працэдуры. Это жужжание, вот это пчелиное тепло, оно дает вообще дает здоровье. Аматары цікавай тэрапіі лічаць, што лячэнне адбываецца дзякуючы пчаліным мікрахвалям, а паветра вакол вулля насычана іонамі, якія змагаюцца з інфекцыяй. Нетрадыцыйны метад бяруць на ўзбраенне і медыкі. Домік на вуллях хутка адкрыюць у Расонскай раённай бальніцы. Даглядаць за лячэбным роем будзе ўрач вышэйшай катэгорыі пчаляр з 20-гадовым стажам. Широкий спектр и продукты пчеловодства, и это биовоздействие, сон на ульях, биополе, даже гул пчелиный какое-то действие оказывает. Гул пошел немножко среди людей. Думаю, найдутся и у нас и клиенты. Дом на вуллях адкрыюць разам з абноўленай паліклінікай. І гэта будзе першы падобны вопыт сярод раёнаў вобласці. Лячэнне пчоламі пакуль актыўна практыкуюць толькі ў Віцебску. Цэнтр дэрматавенералогіі даўно зрабіў пчалу штатным супрацоўнікам. Используем для того, чтобы бороться с такими недугами, как псориаз, нейродермит, экзема. В апитоксине содержится более 200 лечебных компонентов. Інгаляцыі паветрам з вулля, укусы пчол, спецыялісты сцвярджаюць, гэта не наватарскія методыкі, а той выпадак, калі новае, добра забытае старое. Артур Смаляков, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны, Расонскі раён. Не хварэйце і звяртайцеся да дактароў толькі з віншаваннямі. Далей у выпуску прагноз надвор'я, а ў інфармацыйнай праграме «7 дзён» убачымся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск».